Алесь Чайчац, беларускі дыяспарны актывіст і даследчык, правёў даследаванне пра вуліцы Брэста, і мы распыталі яго пра гэта. Пачнем складанага. Берасце ці Бераст? Гэта пытанне да ўжо гісторыкаў і філолагаў. Тут я адказу даць не магу. Я магу толькі сказаць, што нейкае перайменаванне патрэбна, альбо дакладней удакладненне формы назвы, таму што Брэст, назва афіцыйная цяперашняя, гэта назва, якая прайшла, як я бачу, яна прайшла такі двайны фільтр, то бок было нейкая старажытна-беларуская назва Берасці, Берасць, вось нешта такое, потым яно зрабілася польскім Бжэсць, а потым гэтае польскае Бжэсць паланізаванае было перанята ў расейскую мову як Брест, і потым з расейскай мовы яно перайшло ў беларускую мову назад у выглядзе Брэст, то бок нейкая, вось такая копія з копіі з копіі. І гэта так не мае быць. Тут і ў прынцыпе ёсць у Беларусі традыцыя з пачатку 20-го стагоддзя называць гэты горад Берасцем, так ці інакш Берасці, Бярэсце. Апошнім часам бачу у Фейсбуку у гісторыку Берасць ён. Такая форма. Тут ужо пытанне да гісторыкаў, да філолагаў, каб яны сабраліся і выпрацавалі нейкую такую форму. Тое ж самае з Гародняй, якое Гродна, таксама двайная фільтрацыя прайшла і вярнулася ў беларускую мову гэтым такім двойчы перакамечаным выглядзе. Там таксама, там трэба вызначыцца гародне ці горадне, там ёсць розныя меркаванні, але нейкая карэкцыя павінна быць. Колькі часу сышло на даследаванне Брэста? Я нават не памятаю, мабыць, некалькі тыдняў, напэўна. Там самае галоўнае было знайсці найбольш актуальны спіс вуліц, проста табліцу з гэтым спісам, і ўжо па гэтай табліцы ісці аналізаваць назву за назвай. З некаторымі там проста бывае гэта, калі там нейкія там камуністычныя дзеячы там першага ўзроўня, ці калі гэта там назвы відавочна ў гонар там якога-небудзь беларускага горада, альбо там нешта там такое прамыслова, індустрыяльна, інфраструктурнае, там зразумела. Вось з некаторымі назвамі даводзіцца, і гэта да любога горада тычыцца, даводзіцца больш капацца, краязнаўчую нейкую літаратуру, што ёсць у адкрытым доступе, гугліць у розных формах, па розных крыніцах, шукаць, што можа абазначаць гэтая назва. Там складана бывае з назвамі былых вёсак і былых вось нейкіх мясцін, якія гістарычныя назвы, якія сталі адлюстроўвацца у выглядзе там назвы вуліц тых ці іншых. Тут трохі капацца трэба больш. Па некаторых назвах у мяне засталося яшчэ такая паметка, што неабходна ўдакладненне. Таму вось ёсць прастор для ўдасканалення, для паляпшэння, але прынамсі агульная карціна ёсць. Гэта пэўны час займае, але тут, калі маеш такі адпаведны склад розуму, сядзець, аналізаваць і капацца, то гэта в прынцыпе асалоду прыносіць, канешне. Чаму ў Брэсце так шмат вуліц названы ў гонар прыроды і геаграфіі? Мне здаецца, гэта такія найбольш палітычна нейтральныя, найбольш такія бяскрыўдныя, неафарбаваныя назвы. Яны ў прынцыпе добрыя, натуральныя, і гэта добра, калі такія назвы ёсць бяскрыўдныя, а не назвы ў гонар нейкіх кантраверсійных, неадназначных людзей. Я думаю, мне гэта трэба даследжваць і трэба шукаць. Я адказу не знайшоў, чаму так. Моя гіпотэза, скажем так, у тым, што горад уключыў у свае межы вялікую колькасць нейкіх былых дачных пасёлкаў, нейкіх вёсак, альбо разрастаўся на ўскрайках, дзе новым вуліцам давалі такія, проста нейкі палітычна, нейкі такі проста нейтральныя там назвы: Азёрная, там Арэхавая,
там, верасовая, вербная, ну, вось, виноградная. Я просто зараз вось таблицу гэтую гартаю. Я так думаю, что гэта звязана з нечым таким, что просто люди, не маючы нейкай палітычнай аджэнды ў галаве, просто вось новая вуліца, як бы яе назваць, так каб прыгожа, прыродна, і вось такую назву далі. Гэта добры падыход, ён правільны падыход. Вось, калі няма на гэтым месцы нейкай гістарычнай, нейкай гісторыі, нейкай гістарычнай назвы, тады, канечне, самы лепшы падыход гэта гэтую гістарычную назву былой вёскі, назву нейкага там гістарычнага ўрочышча, там фальварка якога-небудзь, гэтую назву яе вось увекавечваць, мемарыялізаваць у выглядзе назвы новай вуліцы ў складзе горада альбо ў назве раёна. Так вельмі гэта пашыраная добрая практыка таксама ў сучаснай Беларусі па ўсіх гарадах. Вось таму вось так я гэта бачу. У Брэсце шмат палітычна нейтральных назваў. Чаму так? Таксама такая карціна назіраецца па абноўленых дадзеных. Я бачу, што такая ж самая карціна ў Віцебску. І дакладна тое ж самае. Там таксама шмат вось нейкіх такіх прыроды, аб'ектаў інфраструктуры. І думаю, што па такой же самай логіцы, што гэта пашыралася, горад пашыраўся і рос, і новыя назвы давалі просто нейкія такі нейтральныя. Я у Берасці не пабачыў некага сляда таго, што горад быў у складзе Польшчы ў міжваенны час. Гэта неяк так не адлюстравалася. У Гародні гэта больш неяк бачна. У Гародні там неяк больш прысутнічае гэты вось такі свядомы гістарычны кампанент у гарадской тапаніміі. Там ёсць выразная доля назваў у гонар беларускіх несавецкіх дзеячоў, паўстанцаў, дзеячоў Рэчы Паспалітай. Там вось іх таксама мала на агульным нейкім такім, на агульным фоне, але іх больш, чым у іншых гарадах. У Гародні. У Берасці такога не відно. Я баяўся, што у Берасці будзе большая доля савецкіх ваенных назваў, бо Берасці гэта такі вось пагранічны горад, як бы такая брама Савецкага Саюза, і там вялікая заўсёды была вялікі кантынгент расійскіх вайскоўцаў савецкіх, якія, просто іх з усяго Савецкага Саюза тут прыехалі, расійскамоўныя людзі, якія там да Беларусі цалкам абыякавыя, і што вось гэта нейкае адлюстраванне знойдзена. На шчасце, выразнага такога адназначнага у Берасці я бы не сказаў, што можна пабачыць. Больш-менш гэтай лічбы як у іншых гарадах. Хаця трошки працэнт назваў у гонар расійскіх і савецкіх вайскоўцаў трошки вышэйшы, чым у Менску, ці ў Віцебску, ці нават у Гомелі. Там у Менску 8%, у Гомелі 8,8%, а ў Берасці 9%. То бок, трошачкі, але больш. У Брэсце ёсць адна вуліца ў гонар дзеяча рэжыма Лукашэнкі. Чаму толькі адна? Гэта можна разглядаць як пэўнае адлюстраванне лукашэнкаўскага падыхода да тапаніміі, да называння, да надання новых назваў тапанімічным аб'ектам. Просто не прынята так. Яны больш у сучасны перыяд называюць зноў у гонар нейкіх герояў Савецкага Саюза з аднаго боку, з другога боку ёсць тренд на, вось як мы абмяркоўвалі, на нейкі такі зусім нейтральныя назвы, ёсць тренд на пазітыўны тренд, на мемарыялізацыю нейкіх старажытных назваў гэтай мясцовасці, што вельмі добра. Быў нават тренд, бачна, што быў тренд на тое, каб называць вуліцы ў гонар дзеячоў ВКЛ альбо нават Касцюшкі Каліноўскага, паўстанцаў 19 стагоддзя. Такі тренд быў, бо пры тапанімічных камісіях
гарадскіх сядзелі гісторыкі прафесіянальныя гісторыкі, якія былі ўсё ж арыентаваны на Беларусь, на каштоўнасць Беларусі як самабытнай дзяржавы, самабытнай гісторыі, таму ім атрымоўвалася у нулявыя дзясятыя гады такія назвы таксама дабівацца, каб яны з'яўляліся на карце. А з боку рэжыму лукашэнкаўскага, я думаю, што няма такога актыўнага агрэсіўнага запыту на тое, каб называць вуліцы ў гонар лукашэнкаўскіх жа дзеячоў. І гэта добра, спадзяюся, што мы не падкажам тут ідэю. Вось. Ну, з іншага боку, лукашэнкаўскіх дзеячоў не так шмат і памерла яшчэ, а ў гонар жывых называць усё-таки там не хапае нахабнасці і дзікасці. Таму называюць у гонар тых, што памерлі, і ну, такіх яскравых, адназначных, можа, не так шмат адышло. Але тыя, хто лукашэнкаўскі дзеяч памірае, у гонар іх з'яўляюцца. Вуліцы, у прынцыпе, тут бачна, і не толькі па Берасці, там па іншых гарадах бачна, што вось нейкія такія яскравыя прапагандысты, дзеячы, у іх на гонар з'яўляюцца вуліцы ўсё ж. Просто мала. Гэта як у Мінску назвалі вуліцу ў гонар забітага КГБшніка. Ну, гэта самы адыёзны выпадак, і гэта, я б сказаў, што нейкі такі нават новая нейкая з'ява, бо ў гонар такіх вось жорсткіх карнікаў яшчэ не называлі. Называлі там у гонар нейкіх там такіх гаспадарчых дзеячоў, яшчэ там з савецкім стажам. Называлі ў гонар там у адным з гарадоў там назву ў гонар нейкага такога гісторыка-прапагандыста, які такі вельмі рускамірскі быў. Гонар. Гэта нейкая такая нізавая, можа, была ініцыятыва ягоных нейкіх паплечнікаў. Вось, а вось адыёзных, як Федасюка, гэта пакуль адзіны выпадак, і гэта ўжо ж перайменаванне адбылося ўжо ў 20-е гады, пасля 20-го года. Гэта такое, можна сказаць, першае тапанімічнае адлюстраванне гэтай вось агрэсівізацыі дзяржаўнай ідэалогіі і прапагандысцкай працы лукашэнкаўскай, што вось у гонар такога чалавека ў такой сітуацыі назвалі вуліцу. Вось, і гэтая агрэсівізацыя, яна праяўляецца таксама ў прапановах лукашэнкаўскіх гісторыкаў, ідэолагаў пазбаўляцца назваў у гонар там таго ж Кастуся Каліноўскага. Кропкавыя перайменаванні ўжо пачалі адбывацца, там прынамсі там гімназію дзесьці перайменавалі ў адным з мястэчкаў меншых. Але гэта пакуль яшчэ не набрало абароты. Ось. Ну, на жаль, можна чакаць, што гэта і здарыцца. Як вы ставіцеся да таго, што ў Брэсце жадаюць перайменаваць вуліцу ў гонар ганаровага грамадзяніна Брэста Міхася Іофе? Такія назвы ёсць у іншых гарадах, і, можа, і ў Берасці таксама. У гонар такіх вось гаспадарнікаў, дырэктароў заводаў, у гонар будаўнікоў ёсць там некалькі назваў. Тут, як сказаць, у такіх выпадках трэба, ну, я, прынамсі, як рабіў, я пільна глядзеў на біяграфію гэтых людзей. Чым яны праявіліся ў сваім жыцці, і ці не насіла іхная дзейнасць нейкая такога жорстка антыбеларускага характару. Я вось гляджу біяграфію Іофы, ён у 32-м годзе нарадзіўся, у нейкіх органах чэкісцкіх не служыў, працаваў быў менеджерам завода, зрабіў кар'еру як менеджер гэтага завода. У 90-е, ён да 2006-го быў дырэктарам, потым быў у радзе дырэктароў. Тут можна сказаць, што, канечне, вось
Ну, это чалавек дзейнічаў актыўна ў часы рэжыму Лукашенко. Як ён сябе праявіў у гэтыя часы? Ці не адказны ён за рэпрэсіі супраць супрацоўнікаў свайго завода, напрыклад, такое пытанне, на якое трэба было падказаць, калі б у нас была дэмакратычная дзяржава і калі б гэтае пытанне абмяркоўвалася ва ўмовах нейкай аб'ектыўнай грамадскай дыскусіі. Ці няма ў яго прычаснасці да такога? А можа ён наадварот неяк спрабаваў, і можа ёсць факты, дзе ён неяк прадухіляў рэпрэсіі супраць сваіх супрацоўнікаў і неяк іх абараняў. Таму тут вось пытанне такое неадназначнае. У прынцыпе, чалавек бачна, што заслужаны, дрэннага нічога не рабіў, акрамя таго, што ён дзейнічаў пры савецкім рэжыме і пры рэжыме Лукашенко, але пры гэтым ён партыйных нейкіх у Савецкім Саюзе пасадаў не займаў. Акрамя таго, што вось займаўся менеджментам гэтага завода, ён нічога, ну, як бы палітычных нейкіх такіх злачынстваў за ім я не бачу. Таму, ну, калі гэтая назва будзе нададзеная, я б яе паставіў у катэгорыю перайменавання магчымае. Гэта ў мяне катэгорыя для тых выпадкаў, дзе трэба праверыць, бо калі высветліцца, што гэты чалавек сапраўды у якім-небудзь там, ну, у перыяд між 97 і 2006, дзе ён пры Лукашенку кіраваў гэтым заводам, што ён аказаў некую, ну, вось, што ён себе праявіў як актыўны саўдзельнік злачынства рэжыму Лукашэнкі. Чаго выключаць нельга, на жаль, але што патрабуе дакладнага высвятлення. У Брэсце ёсць шмат вуліц, названых у гонар абаронцаў Брэсцкай крэпасці. Вы ў сваім даследаванні пішаце, што вуліцы Гаўрылава, Зубачова, Рабцава, Фаміна трэба перайменаваць. Частка брэстаўчан будзе відавочна супраць гэтага. Ну, я лічу, мая пазіцыя такая, што перайменоўваць трэба. І гэта, канешне, дыскусія, якая выходзіць шырэй за рамкі проста пытання пра тыя ці іншыя вуліцы. Гэта пытанне стаўлення да ўсёй Другой сусветнай вайны, пытанне стаўлення да міфалогіі савецкай вакол так званай Великай Адчыннай вайны. Таму што гэтыя назвы яны былі нададзены ў рамках стварэння гэтага прапагандысцкага міфа пра Брэсцкую крэпасць герой. Забываецца то, што гэтыя салдаты, якія не былі беларусамі, а былі расейцамі, гэта былі салдаты акупацыйнай савецкай арміі на тэрыторыі бой акупацыю, прынесла з сабой палітычны тэрор з 39 па 41 год. Сярод абаронцаў Брэсцкай крэпасці быў цэлы канвойны полк НКВД. То бок у Берасці стаяў канвойны полк НКВД, які займаецца тэрорам на тэрыторыі Берасці. І я лічу, што гэтыя людзі, гэты салдаты акупацыйнай арміі у дачыненні да Беларусі, і як мінімум вуліцу іхны гонар названа быць не павінна. Таму што гэта для Беларусі акупанты, захопнікі замежныя, інтарэсы нейкай беларускай уласнай годнасці і інтарэсы разглядання Беларусі як самастойнай дзяржавы, яны патрабуюць таго, каб гэтыя назвы былі перагледжаны. Я тут перакананы цвёрда. У Брэсце ёсць вуліца МОПРА, міжнародная арганізацыя помощі барцам рэвалюцыі. Але амаль ніхто не ведае, як расшыфроўваецца гэтая абрэвіятура. Пра што гэта гаворыць? Ну, тое, што людзі не ведаюць, што азначае гэтая абрэвіятура, гэта яшчэ раз падкрэслівае, што гэта бессэнсоўная назва ў такім выпадку. Яна з аднаго боку бессэнсоўная, з другого боку тут зашыфраваная савецкая прапаганда таксама. І зноў жа я бы сам наўрад ці даведаўся, што быў такі МОПР, калі б не гэтая назва вуліцы. А гэта назва ў гонар МОПРа, яны, па-мойму, па ўсіх абласных цэнтрах ёсць па вуліцы МОПРа гэтага. І гэта просто падкрэслівае, што гэта назва не мае нейкай каштоўнасці, яна не мае яна не мемарыялізуе нейкую важную для Беларусі з'яву, і тым больш яна звязана, канешне ж, з бальшавіцкім рэжымам, гэта такі савецкі нейкі аналаг чырвонага крыжа. Гэта савецкая прапагандысцкая назва. Яна не мае дачынення да Беларусі, яна не павінна тут быць. То, што гэта
незразумелая абрэвіятура, гэта не робіць яе бяскрыўднай, на жаль. У вашым даследаванні ёсць катэгорыя перайменаванне магчыма. Што гэта значыць? Тут вось там, дзе ў мяне стаіць перайменаванне магчымае, гэта значыць дыскусійныя выпадкі, дзе трэба пільна разглядзець біяграфію чалавека на ўсе плюсы і мінусы. То бок, вось, калі браць у Владимира Колесніка, ён з аднаго боку так заслужаны чалавек і мае там гуманітарныя заслугі, з другога боку гэта чалавек, які гэта савецкі прапагандысцкі літаратар. Ну, скажам шчыра, гэта людзі, якія займаліся гуманітарнай дзейнасцю ў савецкія часы, яны непазбежна удзельнічалі ў савецкай прапагандзе, потому что гэта быў таталітарны рэжым, дзе не было там герметычна ўсё было законапачана, там не было прасторы для свабоды слова, для дыскусій, для таго, каб крытыкаваць савецкі рэжым. 100% пісьменнікаў, літаратараў, журналістаў, якія працавалі ў Савецкім Саюзе, друкаваліся афіцыйна ў Савецкім Саюзе, працавалі ў савецкіх СМІ, савецкіх прапагандысцкіх СМІ. Гэта ўсё людзі, якія маюць дачыненне да савецкай прапаганды. Гэта плям на іхнай біяграфіі. Яны ў гэтым не вінаватыя часта бываюць, а можа і вінаватыя. Тут трэба проста праглядзець, проста праз гэтае сіта такіх людзей, крытычна на іх паглядзець. Магчыма, і перайменаванне магчымае не азначае перайменаванне неабходнае. Можа у яго, і вось гэта магчыма той выпадак, дзе пераважаць станоўчыя бакі гэтага чалавека, як і у Янкі Купалы, Якуба Коласа, Васіля Быкова, якія таксама былі савецкімі пісьменнікамі, якія таксама будавалі савецкую прапаганду, трэба пра гэта казаць адкрыта. Але нават зважаючы на гэты іхні аспект іхнай біяграфіі, ўсё роўна агульная іхная сума, агульны баланс іхнай дзейнасці, ён бясспрэчна станоўчы. Таму вось гэта нагадка пра тое, што трэба увесь пантэон савецкіх людзей, савецкіх дзеячоў пераглядзець. І урэшце рэшт, вуліца гэта адна з формаў мемарыялізацыі. Ёсць вуліцы, ёсць памятныя шыльды, ёсць, не ведаю, мерапрыемствы ў гонар тых ці... Вуліца гэта максімальны, гэта самы высокі, у маім успрыяцці, самы высокі ўзровень мемарыялізацыі чалавека, што гонар яго назвалі не проста там, не ведаю, не проста канферэнцыю ягоны гонар праводзіць, не проста памятную шыльду павесілі на доме, дзе ён жыў ці працаваў, цэлую вуліцу назвалі ў ягоны гонар, то бок гэта на ўсіх адрасах будзе, на ўсіх даведніках будзе. Гэта максімальная ступень мемарыялізацыі. І тут проста трэба ацаніць баланс добрага і дрэннага пра гэтага чалавека з аднаго боку і з другого боку з улікам нават, скажам, станоўчага балансу, зразумець, ці настолькі гэта хутчэй добры чалавек, чым дрэнны, каб у ягоны гонар пры гэтым назваць цэлую вуліцу. Вось такое пытанне адкрытае для дыскусіі, але я лічу, што гэтую дыскусію трэба правесці, гэта пытанне трэба задаць. Чаму, на ваш погляд, трэба перайменаваць вуліцу Маскоўскую, але пакінуць варшаўскую шашу? Таму што Варшава ад Берасці колькі там пара сотен кіламетраў, там 300 можа кіламетраў, а Масква ў больш за 1000 кіламетраў. І паміж Масквой і Берасцем ёсць яшчэ вапшчэта ёсць яшчэ Менск, як такая трошкі сталіца Рэспублікі Беларусь. І таму гэтая назва, тое, што Брэст знаходзіцца паміж Варшавай і Масквой, гэта адлюстраванне такога светаўспрыяцця, што вось Варшава сталіца і Масква сталіца. Таму я бы як мінімум гэта перайменаваў нешта такое менскае. Вось. Ну і гэта крыніца гэтага пытання пра тое, што маскоўскія назвы, яны не зусім дарэчныя можуць быць. У вашай катэгорыі перайменавання магчыма ёсць тапонімы з абсалютна непалітычнымі назвамі. Як яны туды патрапілі? Плошча Свабоды. Па дадзеных, якія я адшукаў, плошча Свабоды мае гістарычную назву. Ратушовая плошча. Гэта маюць удакладніць краязнаўцы і гісторыкі. Калі гэта сапраўды так, я бы выступаў за тое, каб
вярнуць спрадвечную назву. Плошча свабоды гэта, канешне, прыгожа гучыць і як бы, ну, узнёсла, але я прыхільнік таго, каб нават такія ўзнёслыя нейкія пазітыўныя назвы, пры тым, што ў дужках скажам, што плошча свабоды гэта назва хутчэй за ўсё, прынамсі ў Менску плошча свабоды гэта назва 20-х гадоў, гэта савецкая назва, гэта свабода ў разуменні бальшавікоў, то бок у вялікім такім двукоссі. У Берасці дакладна не ведаю, адкуль гэтая назва, але калі у гэтага месца ёсць больш старая гістарычная назва, я бы выступаў за тое, каб вярнуць яе. І гэта тычыцца выпадку, дзе нават назвы у гонар беларускіх пісьменнікаў, у гонар там нейкіх аб'ектыўна пазітыўных людзей. Я лічу, гэта моя пазіцыя, што прыярытэт павінен аддавацца гістарычным назвам, нават калі гэта назвы не вельмі прыгожыя, якія-небудзь там у гонар канюшні, якой-небудзь у гонар там якіх-небудзь там гандляроў, там мяснікоў, там рамеснікаў нейкіх. Гэта жывая гісторыя гэтага месца, і лепш будзе, калі умоўная вуліца будзе называцца вуліцай там рамеснікаў нейкіх, чым гэта будзе назвай там Кастуся Каліноўскага, просто таму, што Кастусь Каліноўскі там заслужаны чалавек. Дастаткова ёсць яшчэ вакантных вуліц, каб называць іх у гонар свабоды, Кастуся Каліноўскага, там Васіля Быкава, там чаго заўгодна, свабоды, дэмакратыі, вызвалення і так далей. Тут шмат будзе прастора, дзе гэтыя назвы можна было б прымяніць, а гістарычных месцаў з гістарычнымі назвамі іх усё-ткі мала, і таму такія трэба вяртаць. Піваварня. Магчыма, патрэбна удакладней з пункту гледжання, чыста з пункту гледжання мовы, ці гэта павінна быць піваварная, альбо ці па-беларуску браваровая. Тут вось лінгвістычны гістарычны аспект, сама па сабе назва окей, і па зместу окей, просто тут чыста моўна-лінгвістычнае пытанне. Якая вуліца ў Брэсце ўразіла больш за ўсё? Гонар расійскага ўрача Бехцерева. Вуліца, праезд, завулак 1, 2, 3. Бехцераў. Ніяк не звязаны з Берасцем, ніяк не звязаны з Беларусю. І заўсёды крыўдна, вось калі у іншых гарадах это больш яскрава, але калі бачыш, што вось некалькі вуліц у гонар аднаго і таго ж расійскага дзеяча, які ніякае дачынення да Беларусі не мае, названа, і пры гэтым няма назваў у гонар аб'ектыўна важных беларускіх дзеячоў, гэта заўсёды, ну, так, засмучае і абурае. Як ужо ж Бехцераў там важны, не важны, ну, але, ну, навошта 5 вуліц у ягоны гонар? І ніводнай вуліцы ў гонар там якіх-небудзь людзей, якія там не пасуюць да савецкай ідэалогіі. Леніна зноў жа ёсць плошча, ёсць вуліца. Уразіў вялікі працэнт палітычна нейтральных назв. Тое, што там самая асноўная выснова, якую я наконт Берасці раблю, гэта прыемна ўразіла, і гэта добра, і гэта правільна. Гэта падкрэслівае, што не ўсё так дрэнна, як яно можа выглядае. Па-дрэннаму ўразіў Віцебск, таму што там, пры тым, што там таксама вельмі шмат, і нават больш, чым у Берасці, такіх палітычна нейтральных назваў, там пры гэтым некая такая завядзёнка ёсць, што там шмат аднолькавых назваў, тое, што зараз пра Бехцерева казаў пра Берасці, дык вось у Віцебску такіх выпадкаў шмат, і там не Бехцерева, там людзі і з'явы. Скажам, там 16 назваў у гонар Надзежды Крупскай. 16 назваў у Віцебску у гонар Надзежды Крупскай. 9 назваў у гонар Куйбышева. 8 кастрычніцкіх. 5 назваў у гонар Войкова. Мопр, наш ужо з вами любімы абмеркаваны, там 9 назваў у гонар Мопра, не одна, а 9.
6 пролетарских, 15 саўгасных, 12 сацыялістычных, 8 Свердлова, 8 Фрунзе, 9 Чкалова. Гэта Віцебск. Ну, пры тым, што там зноў жа лічаныя адзінкавыя назвы ў гонар нейкіх беларускіх дзеячоў. І вось так вось яны шчодра, значыцца, Надежды Константиновны Крупскай і, значыцца, там Свердлова і Фрунзе параздавалі такім шчодра назваў. Гэта, канешне, ну, гэта прикольна, канешне, скажем так. Я думаю, што гэта мог быць нейкі капрыз мясцовага начальства. Я так сабе, ну, так я фантазую, але так можна сабе прадставіць, што быў там які-небудзь фанат Надежды Константиновны Крупскай, які там пра яе прачытаў кніжку і вырашыў, што такі важны чалавек, давайте паназавем у яе там гонар, значыцца, тут цэлы там нейкі цэлы, ну, там просто там ёсць цэлы раён, дзе ідуць, значыцца, першы Крупскай, другое, трэцяе, і па нумарах там Надежды Крупскай гэтыя назвы. Вось хтосьці быў там так уражаны, значыцца, роляй гэтага чалавека, жонкі Леніна, што, значыцца, вырашылі такіх назваў надаць. Я думаю, што гэта нейкія такія індывідуальныя выпадкі. Гэта часам гэта так бачна па топаніміі, што вось раптам некалькі назваў у гонар нейкага расійскага пісьменніка, не вельмі вядомага, альбо нейкага мастака расійскага, не вельмі вядомага, не першай такой суперзоркі і незразумела, якое дачыненне ён мае да канкрэтнага гэтага горада. Але вось у нейкі момант камусьці, значыцца, захацелася так ужо гэтага расійскага дзеяча, зноў жа, які чыста расійскі, які ніколі не быў у Беларусі, а вось хтосьці ў Беларусі з мясцовага начальства так уразіўся ягонай творчасцю, што вырашыў некалькі назваў значыцца, у сваім, значыцца, горадзе яму даць, карыстаючыся сваімі паўнамоцтвамі. Я вось іншага тлумачэння не магу прыдумаць. Ці павінна быць вуліца ў гонар Лукашэнкі? Ну, вуліцу гонар Лукашэнкі быць не павінна, канешне, таму што вуліца, як я казаў, гэта толькі гэта самая высокая ступень грамадскай адзнакі для чалавека, які зрабіў вельмі шмат. То бок гэта не медаль, не ордэн, цэлая вуліца. То бок гэта сапраўдны павінен быць герой, сапраўдны такі выбітны чалавек. Лукашенко такім чалавекам не з'яўляецца, то бок ён, канешне, выбітны чалавек і вялікі след у гісторыі пакінуў, але гэта негатыўны след. Там вуліцы у ягоны гонар гэта выключана, на мой погляд. Музей лукашэнкаўскай эпохі, канечне, я думаю, што варта было б стварыць, але зноў жа гэта будзе не музей імя Лукашэнкі, а музей, значыцца, не самай лепшай эпохі ў гісторыі Беларусі, якая яшчэ не зразумела, чым скончыцца. Што тычыцца, у мяне, ну, это маё асабістае меркаванне, у мяне адмысловае стаўленне да такой рэчы, як мемарыяльныя дошкі. Не помнікі, там, калі там поўны рост ці бюст, а менавіта мемарыяльныя дошкі на доме. Ось у мяне да іх стаўленне такое, што я бы не прыбіраў нават савецкія мемарыяльныя дошкі з дамоў, таму што дом, ну, на ім ёсць дом, на ім вісіць дошка, у гэтым доме Ленін спыняўся на начлег там калі-небудзь. І мне здаецца, што гэтая дошка, яна не пра Леніна, яна пра гэты дом, яна пра гэтае месца, што гэтае месца, гэта не проста нейкі проста дом стары, альбо нават няма дома, а на гэтым месцы стаяў дом, дзе Ленін, значыцца, начаваў. Гэта каштоўнасць месцу дадае, гэта дадае месцу азнаку таго, што тут нешта адбывалася, што гэтае месца, яно неяк фігуравала ў нейкіх гістарычных працэсах, што вось такі нават, ну, не пазітыўны чалавек, як Ленін, ён тут вось ягоны шлях тут неяк прайшоў. Гэта, зноў жа, гэта не пра Леніна, гэта пра месца, гэта пра гэты дом. І таму я бы гэтыя шыльды пакідаў, калі яны ёсць, можа нават новы усталёўваў. Проста гэтыя шыльды, яны не павінны
служыць мемарыялізацыі ушанаванню Леніна, а вось на шыльду з Ленінам трэба павесіць маленечкую тлумачальную таблічачку, што Ленін быў, значыць, кіраўніком савецкай дзяржавы, якая займалася тэрорам і прынесла шмат гор. Але саму па сабе такую шыльду я бы пакінуў, і там нейкія месцы звязаныя з Лукашэнкам, там у ягонай вёсцы, там ці то Копасць, ці то Александрыя, там, ну, музей Лукашэнкі я б там не рабіў, але там нейкую шыльду на доме, дзе Лукашенко нарадзіўся і жыў, ну, я бы павесіў, нават у дэмакратычныя такія нейкія там часы, якія калі-небудзь будуць, я бы там нейкую шыльду павесіў, але просто каб гэта не было, што тут нарадзіўся вялікі і мудры, значит, Александр Григорьевич Лукашенко. Тут нарадзіўся Александр Лукашенко, першы прэзідэнт Беларусі і, значит, дыктатар з такія часы. Таму што гэта адразу азначае, што гэта месца, яно вось, ну, не проста месца, гэта вось яно пэўную ролю сыграла ў гісторыі, і ўжо адразу тут цэлы куст думак, асацыяцый, вось як он тут жыў, а тое, што он вырас такім, якім он вырас, вось это тут адбывалася, і а чаму так сталася. Ну, тут адразу вось уключаецца шмат нейкіх такіх вось асацыяцый, думак, ідэй, таму гэта каштоўна, таму такую форму ну, не то, что ушанаванне памяці, не ушанаванне персоны, а ушанаванне пра факт з'явы, ушанаванне пра гісторыю, пра гістарычныя нейкія старонкі. Я бы вось неяк пра гэта думаў такім кірунку. Якую вуліцу ў Беларусі трэба пераназваць у першую чаргу? Гэта лірычнае такое пытанне, канешне, бо вуліц перайменоўваць трэба сотнямі, і з гэтых сотень вуліц сотні ж названы ў гонар адыёзных людзей і непрыемных людзей, якія не заслугоўваюць добрай памяці з аднаго боку. З другога боку, вуліцы гэта толькі вонкавая праява, гэта сімптом, а не сама праблема. Праблема ў тым, што дзяржаўная ідэалогія ў цяперашняй Беларусі, ну, па-першае, што ў Беларусі пануе жорсткі аўтарытарны рэжым, што ў гэтага рэжыма ідэалогія, якая скіраваная на знішчэнне беларускай самабытнасці, на падпарадкаванне Беларусі, ці то Маскве, ці то нейкай памяці пра Савецкі Саюз, на прыгнёт і дыскрымінацыю беларускай мовы, беларускай культуры. Назвы вуліц гэта, канешне, праява ўсяго гэтага. Гэта вонкавая такая рэч, і змагацца трэба, канечне, з першапрычынай, гэта больш важна. Але калі вось аддаваць кароткі адказ на вашае пытанне, у мяне чыста эмацыйна, я пару гадоў свайго жыцця жыў у Менску, мне чыста эмацыйна хацелася б вярнуць назву праспект Скарыны замест праспекта Незалежнасці, пры тым, што там, ну, незалежнасць, канешне, гэта, ну, ніхто не аспрэчвае незалежнасць, але той факт, што і гэта вось да таго, што мы абмяркоўвалі, той факт, што нават што цэнтральнаму праспекту сталіцы замест назву гонар Францішка Скарыны, першадрукара, далі абстрактную назву незалежнасці. Гэта вельмі шмат гаворыць пра тое, што ў галаве у Лукашэнкі і пра ягоную ідэалогію. І тое, што ён разумее пад словам незалежнасць, бо ў яго і праспект незалежнасці, і палац незалежнасці, ўсё яго пра незалежнасць, але гэта ідзецца пра незалежнасць не Беларусі, не пра дзяржаўны суверэнітэт Беларусі, гэта ідзецца пра незалежнасць Александра Григорьевича Лукашенка ад беларускага народу, гэта ягоная ўласная здольнасць рабіць тое, што ён хоча, не падпарадкоўваючыся нічога. Гэта тое, што ён падсвядома разумее пад словом незалежнасць, і тое, што ён навязвае. І тое, што вось навязалі абстрактную незалежнасць замест канкрэтнай асобы, замест фігуры Францішка Скарыны, гэта тое, каб Францішак Скарына не быў канкурэнтам Лукашэнку. Бо гонар Лукашэнкі назваць праспект было ўсё-такі неяк неёмка, а вось выбітная асоба ў Беларусі павінна быць толькі адна, і это Лукашенко. Такая логіка гэтага рэжыма, такая логіка ягонай ідэалогіі, ягонай вось палітыкі у плане вось некай такого піара і мемарыялізацыі. Таму я лічу, што гэта вельмі важна было б гэтую назву вярнуць.
При тым, што у гэтай вуліцы таксама ёсць больш старая гістарычная назва, але гэтая назва яна была ў гонар расійскага губернатара, таму гэтая гістарычная спрадвечная назва гэта той выпадак, калі не падыходзіць яна. А назва праспект Скарыны гэта было вельмі ўдалая знаходка ў пачатку 90-х, і у мяне асабіста такія настальгічныя, канечне, выклікае гэта асацыяцыі, бо я жыў у Беларусі якраз у сярэдзіне 90-х, калі праспект Скарыны быў праспектам Скарыны. Таму мне гэта сентыментальна так хацелася, каб зноў быў праспект Скарыны. Ну і зноў жа логіка, якую я зараз агучу.